ты мог панаваць і жыць ва мне заўсёды. Кодекс кананічнага права з ксяндзом Дмітрыем Пухальскім. Хвала Христу, паважаныя радыёслухачы і ютуб-гледачы. У нас ёсць трансляцыя на ютубе. Дзякую Богу, што цяпер у нас все ёсць. Мы збіраемся, як апошнім часам гэта сталі рабіць ужо не па пятніцах, але па аўторках, на праграму «Кодекс кананічнага права» з ксяндзом Дмітрыем Пухальскім. І карыстаемся магчымасцю, так сказаць, таго, што сёння маем дзяржаўны выхадны дзень. Спадзяемся, што з-за гэтага будзе троху больш слухачоў. Так ці не, паглядзім потым. А з намі сёння, як і ў мінулы раз, прысутнічае грэка-каталіцкі семінарыст Артур Кароль. Слава навекі. І, вядома ж, так сказаць, асоба, без якой такой праграмы быць не можа. Гэта канцлер Курыі Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі, ксёндз канонік, між іншым, Дмітрый Пухальскі. Хвала Христу. Хвала навекі, ксёндз Дмітрый. Мне хацелася таксама, карыстаючыся магчымасцю, павіншаваць усіх, хто святкуе Божае нараджэнне сёння у гэтым вялікім святам. Сапраўды, такая вельмі прыгожая у нашай краіне, па меншай меры, шэраг святаў, які ідзе, пачынаючы ад Божага нараджэння па грыганскім календары, Новы год, Божае аб'яўленне Пана, якое ўчора святкавалі, таксама сёння. Многія сям'і ведаем змешаныя, таму няхай Божае дзіцятка, якое нарадзілася, благаславіць усім каталікам, праваслаўным, каталікам розных абрадаў, лацінскага, ўсходняга, ось таксама прадстаўнікоў іншых хрысціянскіх канфесій, таму ўсіх віншую. Дзякую. У мінулай перадачы мы пачалі гаворку і так даволі моцна пачалі, не то што дыскутаваць, але абмяркоўваць пытанні, звязаныя з функцыянаваннем такога органу, як канферэнцыя каталіцкіх біскупаў. Ён таксама ёсць, ён таксама існуе. Мы казалі, што это орган даволі новы у праве касцёла. Па сутнасці ён з'явіўся толькі, фармальна з'явіўся пасля другого Ватыканскага сабора, хаця такае нефармальнае спатканне біскупу, конечно, заўсёды адбываліся. Але тым не менш, таксама сказалі, што ў большасці трэба разумець, што гэта не нейкі орган, які стаіць над кожным біскупам, то есть это не той орган, які, гледзячы на тое, што з біскупаў складаецца, але ён не з'яўляецца, не мае заканадаўчай улады па-за некаторымі выключнымі выпадкамі, бо часамі можа быць, але таксама перадусім это орган, які дапамагае ў душпастырстве, сінхранізуе душпастырства біскупу адной краіны. І добра было, каб там ўсе дамаўляліся і ўсе паступалі, так канферэнцыя вырашае. Хаця можа быць даволі па-рознаму. Дык вось, канферэнцыя біскупаў можа прымаць агульнае пастанаўленне толькі ў тых справах, так, у якіх гэта прадпісана агульным правам або асаблівым мандатам апостальскага пасада, выдадзенага або з уласнай ініцыятывы, калі па просьбе самой канферэнцыі. То есть ёсць некаторыя справы, калі мы паглядзім, напрыклад, асабліва многа у праве літургічным, многа спраў, якія павінны вырашыць канферэнцыя біскупаў. Гэта вельмі цікавая і заўжды актуальная тэма. Вакол літургічнага права заўсёды ідуць дэбаты. Якія пытанні ў кампетэнцыі канферэнцыі могуць быць? Калі паглядзім уводзін да агульнага шалу рымскага, напрыклад, пастава вернікаў, форма перадачы знаку супакою, напрыклад, форма прыняцця святой камуніі. Калі на каленях стаяць, калі стоячы стаяць. У некаторых выпадках, там, дзе уводзін шалу, то есть мы ведаем, шал прадугледжвае там от момента эпіклезы, так, аж да заканчэння формулы сакраментальнай. Гэта вялікая таямніца веры. Хаця шалгаў там, дзе ёсць такая традыцыя, згодна з меркаваннем канферэнцыі біскупаў, можа быць выкарыстаны гэты знак, пачынаючы ад прэфацыі, напрыклад, альбо пасля святы аж да канцавой даксалогіі праз Хрыста з Хрыстом і ў Хрысце. То есть это зноў-такі канферэнцыя біскупаў вырашае такія пытанні ў літургічных справах. Ці можа яна забараняць нешта? Конечно, можа забараняць. Таму што вельмі часта, наколькі я ведаю з літургічнага такога агульнага права,
Падчас кансакрацыі святар робіць некаторыя сакраментальныя знакі, якія непасрэдна звязаны з гэтай кансакрацыяй, і, скажам так, верным, якія не з'яўляюцца духоўнымі асобамі, рабіць іх забаронена. Так? А часам можна назіраць такое, што некаторыя людзі і рукі ўперад цягнуць, і некаторыя людзі, ведаеце, калі наш моляцца, знак оранс або орант робяць вось так во. І, проста цікава, ці можа канферэнцыя прапісваць забарону такіх рэчаў, або гэта нешта настолькі зразумелае, што проста ўваходзіць, скажам так, у агульную літургічную практыку і нават не патрабуе дакладнення. Скажем так, ёсць некаторыя моманты, якія дакладна прадпісаны, як павінны выглядаць. Да? То есть, напрыклад, калі гаворыць, што святар моліцца, развёўшы рукі, так? То святар павінен маліцца, развёўшы рукі. Тут не трэба біскупу забараняць, каб ён тыя рукі складаў, напрыклад, забарону са складзенымі рукамі. Бо ёсць прадпісана, як павінна быць. Іншая справа, што не заўсёды это захоўваецца святарамі. Тут хутчэй пытанне не пра тое, што святар неяк рукі робяць, а пра тое, што вернікі за ім паўтараюць. І па-рознаму бывае. Таксама дачыненне да вернікаў могуць быць некаторыя справы. Да? Напрыклад, справа складання рук і нейкае благаслаўленне з боку вернікаў. Пытанне, што это такое? Хто туды паўнамоцны такое благаслаўленне. Да? І тут некалькі гадоў назад былі некаторыя нюансы, так можа, што просто канферэнцыя выступіла ў канкрэтнай сітуацыі, што благаслаўляць могуць толькі святары. Амен. Гэта агульнае права, так павінна быць. Значыць, падчас цэлебрацыі публічнага культа вернікі не могуць нікого благаслаўляць. Вось розныя былі сітуацыі, але гэта не то, што забарона, толькі гэта прызыванне да захавання права, якое ёсць. Права сакраментальнага, права кананічнага, права нават на сэнсе эклезіялагічнага, калі ўжо паглядзім так. Але ўвогуле канферэнцыя вось гэты рымскі мшал, так? Ён жа пасля другого Ватыканскага сабора мае пад сабой такую даволі, скажем так, вялікую магчымасць да некаторых карэкціровак, да паставы вернікаў, да ўсяго іншага. І канферэнцыя, наколькі яна падрабязна ўсё гэта прапісвае? То есть там, дзе у рымскім шале ёсць магчымасць канферэнцыі біскупаў штосьці ўстанавіць, яна павінна гэта ўстанавіць. Ось так. Альбо можа не ўстанаўліваць. Калі на думку канферэнцыі біскупаў гэта будзе зручна, то можа зрабіць тое. Вось гэта паставы, напрыклад, пераказванне знака супакой, якім чынам. А якім чынам можна яшчэ? Можна рукой, можна руку падаць аднаму, можна пацалунак супакою рабіць па-рознаму, знак супакою, можна схіл галавы рабіць па-рознаму, это можна. Цікава. Альбо, напрыклад, пры цэлебрацыі іншых сакраментаў. Цэлебрацыя сакраменту хросту, якім чынам? Праз паліванне ці праз апусканне ў ваду чалавечка? Па-ўсякаму. А як у нас? Праз паліванне. Але ж, так, цяжка уявіць такую сітуацыю, каб можна было апусціць і нельга было паліць. Так. Але адваротнае было б. Поэтому, напрыклад, праз асперсію нельга, то есть праз, грубо кажучы, праз пакрапенне хрысціць нельга. Невядома, чым. А знак супакою у нас рукою? Прадпісанню канферэнцыі няма. Няма. Значыць, яна не абавязана прапісваць. Поэтому згодна з мясцовымі традыцыямі гэта робіцца. У нас рукою. Так, часцей за ўсё рукой, альбо ў галаве. У некаторых італьянскіх парафіях, напрыклад, это пацалунак супакою, альбо у неокатехуменальных супольнасцях вельмі распаўсюджаны пацалунак супакою. По-рознаму. Але што наконт агульнай літургічнай практыкі, то тут, я так разумею, канферэнцыя, яна павінна ўмешвацца тады, калі лічыць гэта патрэбным. У яе няма абавязку напісаць поўны, скажем так, поўную інструкцыю па тым, як павінна выглядаць узорная імша. Не, таму што ўсё-такі узорная імша ёсць, яна прапісана ў рымскім шале. І там заўсёды ёсць, то есть нейкі заўсёды ідэал, скажем, ідэал, можа, недобрае слова, нейкі прыклад ёсць. І калі канферэнцыя хоча штосьці змяніць, дастасаваць да мясцовых традыцыяў, нейкі яна можа это зрабіць. У пэўных выпадках, не скажу, што заўсёды. Таксама пры іншых сакраментах, напрыклад, пытанне благаслаўлення сужэнства свецкім вернікамі. Тэарэтычна магчыма, але не пажадана, наколькі я чытаў. Што гаворыць права кананічнае, права літургічнае, што ў тых краінах, дзе канферэнцыя біскупаў палічыць гэта мэтазгодным? Нават так. Так. Таму у абрадзе, напрыклад, у парадку сужэнства ёсць цэлы раздзел, на беларускай мове ён ёсць. Іншая справа, што наша канферэнцыя пака не палічыла патрэбна, што гэта ў нас патрэбна. Хапае святароў дыяканаў, хаця дыяканы не заўсёды могуць благаслаўляць, мы ведаем. Так. Там ёсць нюансы. Але тым не менш.
поэтому гэта таксама вырашаецца на ўзроўні канферэнцыі. То есть такія пытанні, ну, якія патрабуюць нейкай справы ці не патрабуюць. Гэта вельмі важнае пытанне, таму што ў нас меў асабісты досвед, быў на імшы ў адным месцы, не буду называць яго, а потым праз пару месяцаў быў на імшы, дзе служыць той же самы святар, але, груба кажучы, у суседняй вёсцы. І ўражанне было такое, што гэта зусім два розныя, скажем так, каноны імшы, ну, парадку імшы маю на ўвазе. Зусім розныя быў падыход і да спеваў, і да пастаў верных, і да ўсяго. І тут, канешне, вельмі важна, што ёсць канферэнцыя, і як мы разумеем, то тут, каб, скажем так, літургічныя пытанні па ўсёй краіне былі больш-менш аднастайныя, то вырашае ўжо не дацэзіяльны біскуп, а канферэнцыя. Вырашае канферэнцыя. У такіх выпадках, вось, таму гэтая справа і не павінна, поэтому літургічная справа канферэнцыі таксама. Ну, справы сакраментальныя, справы нейкія таксама адміністрацыйныя могуць быць вырашаны. Вось, то есть тыя пытанні там, дзе там, дзе права канкрэтна, напрыклад, зацвярджэнне падручнікаў да катэхізацыі. У нас ёсць падручнікі спецыяльныя? Канешне. Для ўсіх класаў распрацаваны, 10 класаў, ўсё. Зноў-такі, хто павінен зацвярдзіць канферэнцыя біскупу. То есть у праве ёсць некаторыя канкрэтныя сітуацыі, што канферэнцыя павінна зрабіць. А ці можам мы так хуценька пералічыць? Значит, все, што датычыць таго, як павінны адбывацца сакрамэнты, там, дзе гэта магчыма. Не ўсё, в том-то справа, што не ўсё. Там, дзе гэта магчыма, там, дзе, зноў-такі, там, дзе агульнае права прадугледжвае такую магчымасць варыяцыі з боку канферэнцыі біскупаў. Скажем, вось такія рэчы. Таксама могуць быць нейкія распараджэнні дысцыплінарныя адносна цэлебрацыі сакраменту. Могуць быць. Адносна цэлебрацыі. Напрыклад, можа быць, не ведаю, забарона цэлебрацыі эўхарыстыі ў лесе. Штосьці такое. То есть у нейкім месцы, бо права гаворыць агульнае, што святая імша павінна быць цэлебравана ў месцы святым, калі няма месца святога, месцы годным, так заўсёды пытанне, што такое месца годнае. Заўсёды са сталом, са белым абрусом і гэтак далей, але пытанне, што такое годнае месца. А вось наконт святога месца. Гэта, наколькі я памятаю, капліцы, касцёлы і могілкі. Ці значыць гэта, што кожны святар можа тэарэтычна служыць на могілках? Тэарэтычна можа. А вось пытанне, ёсць проста бойскаўты каталіцкія, скаўты каталіцкія, выбачаюся. Ну, там і гёрлсы, бойс. Так, і нават там і ў петрыстаў гэтак далей, я Нямецчыне бачыў там журналы, там быў фотаздымак, дзе яны проста сапраўды там на скале нейкай ці ў лесе проста паставілі столік і служаць. Не, ёсць такое, то есть паўсюдна, па сутнасці там, скажу, гэта, напэўна, калі б это было вельмі частая з'ява і пастаянна, напэўна, хаця падчас скаўцкіх выездаў там дакладна не ведаю інфармацыі, ўсё гэтай самай, ведаю, што на 2 тыдні едуць у лес, там тады 2 тыдні едзеш у лес, то тады дзесьці трэба імшу служыць, як ёсць святары. Вось, таксама меў такі досвед, плаваючы на каяках, не, вось, 2 тыдні плавалі па такіх месцах вельмі глухіх, была група святароў, проста адзін каяк пераварачвалі, ім служылі раніцай імшу. Я чуў, што Ян Павел II так рабіў. Так, Ян Павел II так рабіў. Я ездзіў з групы, адзін чалавек з'ездзіў калісьці з ім. Не вы з Яном Павлом былі? Не. У вашай групе быў чалавек? Быў чалавек вельмі ўжо старэйшы, чалавек святар старэйшы ўжо, які ездзіў. І па сутнасці, у Польшы это распаўсюджана, хто на каяках ездзіць, раніцай перавярнуць каяк, адправіць на ім святую імшу і плысці далей. Понятна, што гэта такая сітуацыя, святары плывуць, трэба дзесьці імшу адправіць, бо не заўсёды па тых, кажу, мясцінах, дзе едзеш далёка, не заўсёды касцёл знойдзеш. Але калі можна, напрыклад, стацца нейкая такая надзвычайная сітуацыя, скажем, злоўжывання гэтых... Вось я лёгка уяўляю. Напрыклад, падчас пахавання, куды вы часам накіроўваецеся, як і ўсе святары, а ў нашых рытуальных залах пачаць цэлебраваць святую імшу. Гэта, канешне, злоўжыванне. Бо яны для гэтага не прыстасаваныя. Так, яны для гэтага не прыстасаваныя, тым больш, што, кажу, у мінскіх рытуальных, альбо, ёсць заўсёды касцёлы і святыні, дзе можна імшу адправіць. Інша справа, што там нават няма дзе звычайна адпраўляецца, зал невялічкія ў нас. Але, хаця ў савецкія часы ведаю, што святары, это была адна з немногіх магчымасцяў, дзе яны маглі імшу цэлебраваць. Так вось. Такі паўлегальна, але ўжо на пахаванне, то ўжо якось так, было так, што можна... Некаторыя выпадкі нават апісаны, калі святар менавіта прыхадзіў у дом памерлага і там цэлебраваў святую імшу, спавядаў, удзяляў каму-нибудь, больш не было дзе наогул.
То есть, калі святар прыязджаў за много сот кіламетраў на якіх... Ну, але гэта выключная сітуацыя. Зноў-такі сітуацыя выключная, сёння яны І сёння так рабіць нельга. Сёння такі... А што робяць тады ў Іране, напрыклад? Не толькі ў пасольствах. Не, я не кажу про Іран, цяпер не кажу про Беларусь. Вось, напэўна, у свеце ёсць такія сітуацыі. Маецца на ўвазе, што ўжо магчыма нельга так рабіць у нашых краінах. Ну, у нас уже камунізму як бы няма, забароны няма. Так, не, і згодна з законам аб свабодзе веравызнанняў мы можам цэлебраваць святыя імшы таксама, значыць, у месцах святых, публічных, якія нам дадзены, то есть касцёлы, капліцы, могілкі і іншых месцах, вось, для цэлебрацыі Божа, ну, іншых месцах, але калі не мае сістэматычны характар, напрыклад, магу дамоў прыехаць памаліцца да чалавека, магу дома паспавядаць чалавека, пахаванне таксама адправіць. А дазвол ардынарыя на кожную такую імшу трэба браць? Ну, як права кажа. Ну, павін быць дазвол на цэлебрацыю імшы, вось, ну, але не за кожны раз. Права гаворыць, каб это было месца годнае. Да, то есть, каб это было месца годнае. Іншыя справы, напрыклад, цэлебрацыя сакраменту споведзі. Ну, ў любым месцы. Так, в любом месцы, понятно, только право нам яшчэ у нас это не распаўсюджана, дзякуй Богу, вось, але публічная дыскусія, ну, так званая публічная, это не добрая назва публічная споведь, але праве называецца так магчымасць агульнага ўдзялення адпушчэння грахоў некалькі пенітэнтам адразу. Просто можна вось наконт гэтага пытання. Я памятаю, калі вучыўся ў каталіцкім каледжы, вы у нас выкладалі, распавядалі нам адну гісторыю пра Італію, дзе святар пытаў аборт «но». Ну так, это было. Вось просто пытанне, гэта ж парушаецца тайна споведзі, не? Такім чынам? Не, ён пытаў гэта не на публічнай споведзі, а на прыватнай. Прыватна, калі... Ну, просто трохі кур'ёзны выпадак быў, святар не разумеў італьянскую мову, ось, ну, і там па-італьянску спавядаліся, ну, бо аборт ўсё ж такі злачынства моцна, і не кожны... Цяпер ужо кожны святар можа дзеліць адпушчэнне грахоў. Раней не было, зусім нядаўна, так, 16-го года. Пасля года міласэрнасці папа ўвёў гэта, і, ну, і понятно, што кожны святар не мог удзеляць адпушчэнне, таму для таго, каб ён упэўніцца, яму упэўніцца, што ён можа удзеляць адпушчэнне грахоў, ён пытаў, ці не было аборта, станьце ўжо. Вось так нараджаюцца легенды. Так нараджаюцца легенды. Артур, будьце асцярожнымі з гэтым. Але ўвогуле такія ж публічныя адпушчэнні ў нармальнай сітуацыі павінны адбывацца, калі самалёт падае, напрыклад. Ну, самалёт падае, да, тому што адбываецца, мы не ведаем, калі самалёт падае. Але ёсць яшчэ сітуацыі, да, напрыклад, то есть права гаворыць канкрэтна, такое публічнае адпушчэнне можа быць калі існуе занадта вялікая колькасць вернікаў і малая колькасць спаведнікоў, што калі вернікі цяпер не прыступяць да сакраменту споведзі, то яны у далейшым без уласнай віны яшчэ доўга застануцца без этого сакраменту. То есть у нас такое зноў-такі цяпер у Беларусі немагчыма. А вось у мяне пытанне, калі быў савецкі час, такое практыкавалі ж, напэўна. Вы не ведаеце такі старый? Я так і не ведаю такой сітуацыі, але то есть магчымасць была. Да, бо, напрыклад, калі у нас, скажем, у буцлаўскай урачыстасці вялікія чэргі стаяць, хтось сказаў, давай, ну, можна удзяліць публічнае адпушчэнне. Не. Чаму? Нават той, хто не паспеў буцлавіць схадзіць да споведзі, ён можа паспяваць заўтра пайсці да свайго ксяндзапропашча. Дзе б ён не знаходзіўся. То есть няма гэтай небяспекі. Але і там у кодэксе ёсць такая рэч, што умовы, калі такое адпушчэнне можа, павінна вырашыць канферэнцыя біскупа ўстанавіць гэтыя умовы. Ага, і тут канферэнцыя. І тут канферэнцыя, напрыклад, так? То есть у гэтых сітуацыях, да? Значыць, чыста тэарэтычна, калі канферэнцыя выпісвае прадпісанне, што калі там да аднаго святара ў чаргу стаіць 20 чалавек, можна ўдзяліць публічнае, значыць, так сказаць, адпушчэнне. Не, тэарэтычна, калі канферэнцыя такое піша, то парушэння права няма, калі яна так прыняла. Калі ў гэтай сітуацыі это будзе. Трэба вельмі моцна. Таму таксама пры іншых сакраментах, таксама ўдзяленне, калі дапускаць іншых да сакраменту споведзі святой камуніі, таксама ёсць. Пачакайце, а нам патэлефанаваў нехта. Давайте. Прабачце, я не чуў, што вы казалі, што Змітрый настолькі ашалеў. Ну, падлучайце нас, калі ласка. Цікава. Алло. Похваленный Иисус Христос. Навеки вечные. Станислав з Минска с парафии Святого Духа. Я памятаю, такая практика была в дзяцінстве. Я сам с 68-го года. О, цікава, але ездил в Красный, парафию Красный, под Молодечное. Там служил ксёндз Ян Адамович. Ну и так были такие практики, особливо на вербную неделю. Агульная споведь. Помню, ксёндз на амбоне стоял и говорил: «Вспоминайте грехи,
Вот там люди приезжали, аж на вот с Челябинска, с Союза даже приезжали. Ну так, бо это, по сутности, было остатний костел на ўсход. Так. И еще хотел бы такое питание, а вот я батьки благословляюсь перед венчанием. Тоже такая была традиция, что дома батьки благословляюсь эту пару. Можна це так? Ні, дякую, пан Станіслав, вам за запитання, за приклад перед усім, бо я так... А ви говорите, світські вірники не... Ні, я ходжу під час літургії, так, під час публічного культу, так, бо, звісно, благословлення батьків для дітей завжди є, це свята реч, це ніхто не негує, абсолютно, ні. Може, я не так сказав, бо не зрозуміли добре. Ось, бо під час літургії, да, от іменно благословлення то, якое то, што мы называем Божае благословленне праз распарадчыка, якое ідзе, так? То есть толькі гэтай справы не. То благословенне бацькоў, дзяцей, там, сужонкаў, гэтак далей, дома, як то ўсё спакойна. Але вот, за прыклад, з ксяндзом Янам Адамовічам, дзякую вялікі, ось, напэўна, так, ну, бо, ведаючы, бо яшчэ моя мама расказвала, кіно ў 60-х гадах ездзілі туды ў Краснае, сапраўды, што там, і хто прыязджаў, то понятно, што, думаю, што ксёндз чыста фізічна ўсіх не мог паспавядаць. Там такія прыклады былі, успамінаюць старэйшыя асобы, была усяночная адарацыя перад Вялікднем, і гаворыць, нават каб чалавек заснуў, то ён бы не ўпаў, бо так адзін к аднаму быў прыхінуўшы. Поўны касцёл быў бітком набіт. Так, бо больш не было нідзе, толькі у Краснага Бяжэвіча пад Мінскам больш не было. Ракаў яшчэ, каб... Ну, там не заўсёды святар быў у Ракаве, хаця там... Ян Такарскі ў 70-х гадоў. Ну, на 74-м памёр ужо, так. У 74-м памёр Ян Такарскі, так. Дзякую, вялікі пан Станіслав. Дзякую, з Богом. Дзякуем вельмі дзякуем з Богом. Вось бачыце, сапраўды, і такі прыклад... Слухайце, выдатна, зваротная сувязь пашырае абароты. Супер, вось. Не, я конкретных прыкладаў не ведаю, понятно, што про это там ніхто не скажа, асоба, вось пан Станіслав сказаў, дзякуем вялікі. Вось, то есть, але права гэта дапускае, натуральна, што... Ну, і конкретны прыклад, конечно, самалётам, да, калі самалёт падае, там ужо ўсё можна. Святар адпускае грахі, добра, каб святар ляцеў. Вось, я пару месяцаў назад ляцеў так разам са мной, гляжу, сестра законная выходит. Ну, і так сталася, што у нас месцы разам былі, так яна, ой, уже не страшно ляцець, случай, чего то рядышком сядзіце. Вось, поэтому, ну, але дзякуй Богу. А гэта, ну, нейкая форма ёсць для такога адпушчэння? Так. То есть агульная форма, просто не адпускае табе грахі, адпускае вам грахі. А чалавек жа ў гэты момант павінен рэагаваць. Так. Ну, трэба, конечно, калі ёсць магчымасць, трэба сказаць, прашу узбудзіць жаль за грахі, да, каб усе ўзбудзілі жаль за грахі ў такой сітуацыі, то есть наколькі гэта... Ну, конечно, што там адбываецца, кажу, не дай Божа, як самалёт, што там мы ўжо не ведаем, як это. Дарэчы, да нас толькі што гукарэжысёр паведаміў, што прыйшло пытанне ў Viber. Калі ласка. А трэба нам яго зачытаць неяк? А я просто без тэлефона. А у мяне таксама без. Ну тады зачытайце нам, калі ласка. Не, зараз падаю. Або... Хтосьці падасць. Добра. Значыць, там наш гукарэжысёр, вы пачуеце яго прыемны голас. Зачытае пытанне. Паслухаем, так, гукарэжысёра. Хвала Христу, ці публікуецца дзесьці пастановы канферэнцыі біскупаў Беларусі і не зусім па тэме, ці можа грэка-католік быць тэрцыярыям, так, дамініканскага ці кармеліцкага ордэна, і ўвогуле у чым розніца паміж вот гэта слово на букву Т, паміж тэрцыярыямі і аблатам. Дзмітрый, дзякуй. І аблатам? Розніца паміж тэрцыярыямі і аблатам. Добра, зараз пра ўсё будзем казаць. Шчыра дзякуем Дзмітрыю за такое выдатнае пытанне. Значыць, там што было? Там было да тэрцыярыя яшчэ нешта. Першае пытанне было, якое датычыць, дзе публікуюць дакументы. Так, дакументы канферэнцыі біскупаў. Гэта цікавае пытанне. Ось, ну, можна зайти на Католік Бай, там справаздача нават было 5 студзеня, пазаўчора было пазачарговае паседжанне канферэнцыі біскупаў у сувязі з ад'ездам нунцыя. Ну, і там таксама на Католік Бай апублікаваны быў.
справаздача, скажем так, з таго, што адбывалася на канферэнцыі біскупаў, сам пратакол паседжання заўсёды вядзецца сакратаром, генеральным сакратаром канферэнцыі біскупу, адпаведна месца падшываецца, ёсць, але публічна падаюцца, то есть тое, што публічна можна сказаць, тое заўсёды на Католік Бай на афіцыйным, бо Католік Бай это афіцыйны сайт канферэнцыі каталіцкіх біскупаў. Это так. І таму там это ўсё ёсць. Але ж поўныя тэксты канферэнцыі не абавязаны публікаваць. Поўны тэкст не абавязаны публікаваць, так. Бо часам бываюць такія пытанні, якія лепей пакінуць у межах. Ёсць розныя пытанні. Тое, што можа, заўсёды справаздача. Ёсць паведамленне з чарговага пленарнага паседжання канферэнцыі біскупаў, заўсёды ёсць на сайце. Яго можна знайсці ўсіх. Учора было, по-моему, 76-е, 76-е, мне здаецца, было паседжанне. Вось, поэтому ўсё гэта можна знайсці. А калі чалавеку вельмі трэба, ён можа асабіста прыйсці да вас у курыю і папрасіць, калі абгрунтуе такую прычыну? Ну, скажем так, цяпер мітрапаліт з'яўляецца старшынёй канферэнцыі біскупаў, але фармальна это ўсё дакументацыя, мітрапаліта генеральны сакратаря таксама. Гэта ўжо не датычыць дыяцэзіі. Это ўжо не дыяцэзіяльны, это ўжо парадыяцэзіяльны орган. Ну, конечно, некаторы там рэч у мяне ёсць, калі там штосьці, напэўна, павінен мітрапаліт даць дазвол на штосьці такое, бо я сам па сабе не магу даць таксама нейкую інфармацыю. Цяпер добрае пытанне было наконт тэрцыяры. Я магу сказаць, што вось грэка-каталікі ёсць, многія ордэны ёсць, канешне, віртуальныя. У нас ёсць рэдэмптарысты, бліжэйшае, што да нас гэта лацінскага і візантыйскага абрадаў. Хто яшчэ? На самой справе можна рабіць і ўсходнія галіны, напрыклад, калі не памыляюся, на прыходзе Святога Духа, той, які знаходзіцца ўнізе ў чырвоным касцёле. Уняцкі. Так, там ёсць, калі не памыляюся, францысканскі монах, які, як я разумею, грэка-каталік, так? Ён там проста кадзіл. Я дакладна не ведаю, так, але гэта брат Яраслаў. Брат Яраслаў, так. Я не памятаю. Я не ведаю, з якога ён закона, але ён дакладна нейкі законнік. Там, калі не памыляюся, габіт у яго францысканскі. Можна проста рабіць, але вось тэрцыяры, так, это ж трэці ордэн, гэта ж для міра, наколькі я памятаю. Хай вось ксёндз Дмітрый адкажа. Вось, па-першае, тое, што наш гукарэжысёр можа так цяжка было вымовіць, для нас слова даволі такое цяжка для нашай мовы тэрцыяры. Слово тэрцыя, трэці, то есть ёсць такое паняцце, як трэці закон. Што это такое? Звычайна у многіх законах, якія існуюць, ёсць ветка мужчынская, галіна мужчынская, галіна жаночая і трэця, так званы ордэн светскі. То есть это светскія людзі, якія жывуць у свеце, якія маюць свае сем'і, займаюцца сваёй працай, але якія жывуць гэтай, скажем, духоўнасцю. Это францысканская, это кармелітанская, это дамініканская, якаясьці іншая, абляцкая, можа быць, і так далей. Яны жывуць і духоўнасцю. Так, ёсць нейкая форма, конечно, іх там таксама маюць свае нейкія абяцанні, так, нейкую форму, скажем так, таких вось... Знешнюю? Знешнюю не. Хотя, можа, некаторыя... Может быть, медальончики? Медальончики, шкаплер, может быть, такое вось, але у форму не стоит, значит, что одежда нейкая спецыяльная. Габітаў не маюць. Не, габітаў не маюць, абсолютно. Вось. То есть, гэта людзі, якія, звычайна, скажем так, у практыцы пры парафіях, там, якую ведуць законнікі, ёсць, напрыклад, пры кармеліцкай парафіі ў Мінску ёсць трэці закон кармеліцкі, так, пры там францішканах трэці закон францішканскі, і так далей. То есть это нормальная ситуация, да? А у нас пыталі доминиканцы або кармеліцы. Кармеліты, по-моему. Францысканцы былі таксама. Францысканцы. Не, у пытанні конкретно. Так, не важно. У большасці законаў, то есть можна стварыць, няма праблема. Пытанне, хто яе створыць, хто будзе пікавацца і гэтак далей. Понятно, што як дыцэзіяльны святар не буду пікавацца кармеліцкім. Марыяльна, напрыклад, лацінскі ордэн быў, але там некалькі было ўсходніх. Так, я тут разумею сутнасць пытання сугуба практычная. Чалавек грэка-каталік і хоча далучыцца да трэцяга ордэна, які у нас у нашай Беларусі пераважна фактычна лацінскі. Так. Як мы ўжо казалі, праблем з практыкаваннем любых формаў духоўнасці, з цэлебрацыі сакраментаў, сакраменталю няма абсалютна ніякіх. Вось, то есть, калі чалавек знаходзіцца ў поўнай супольнасці з касцёлам, то есть, неважна, якога ён абраду, ён спакойна можа быць членам трэцяга закона, то есть, тэрцыярыем. Хіба што дзесьці ў якімсьці законе ёсць канкрэтная забарона.
Я гэта не ведаю. Это можа быць ва ўласных канстытуцыях, але не ведаюць, ён такая ёсць. Ну, значыць, трэба проста пачытаць іх статут, калі няма забароны, значыць, можна. А яшчэ ён спытаў, чым розніца паміж тэрцыярыем і аблатам. Так, ну это просто трошкі розныя аблаты, таксама гэта, скажем, законнікі. Это аблаты Марыі Безаганнай, які ў нас працуюць у Мінску, працуюць у Шуміліне таксама, працуюць на Гродзеншчыне, вось у нейкай парафіі ці двух. Вось гэта манаскі, скажем так, манаскі закон, так вельмі. Суборны сельцоў аблатаў, якія скіраваны свой дзень перш місіянерская дзейнасць, яны займаюцца місіямі, таксама вядуць парафіі, па сутнасці як іншыя законы, як францысканцы, як капуцыны, капуцыны адзін з францысканцаў, як кармеліты, як дамінікане, як іншыя, то есть жывуць сваёй нейкай харызмай. Конечно, аблаты гэта, асобы законныя, да, то есть там могуць быць святары, могуць быць таксама браты законныя, вось. Але тэрцыяры, што паўтаруся, што это людзі, якія жывуць у свеце, людзі светскія заўсёды. Яны не жывуць ні ў супольнасцях, яны не маюць абяцання беднасці, не маюць абяцання чысціні і так далей. Да? То есть людзі жывуць у свеце, яны жывуць духоўнасцю гэтага ордэну. Да? То есть, калі кажам, аблаты гэта законнікі, грубо кажучы, да? То тэрцыяры заўсёды людзі светскія. Ну, прынамсі, цяпер так. Вось спытаць наконт Хасамары Скрывы, вось яго опус Дэй, гэта можна назваць як тэрцыярыем? Нет, опус Дэй гэта спецыяльная, так званая, гэта персанальная пралатура. Так. Да, вот у Кодексе канечнага права ёсць цэлы раздзел. Чакайце, опус Дэй гэта... Арганізацыя, якую заснаваў Хасамары Скрыва? Это такая дзіўная арганізацыя, трошку сама на сябе замкнёная, я б сказаў так. Ну, скажем так, гэта не надта карэктна, конечно. Так, не зусім карэктна, але гэта не тыя, якія прыхільнікі традыцыйнай імшы. Не. Просто у іх такі статус гэтай пралатуры, я не памятаю, каб што-небудзь яшчэ такое было. Вось, в том-то вся і справа, я што я хочу зараз сказаць. То есть у кодексе ёсць, канону 10 або 15, які датычаць персанальных пралатур. У наводцы, все, я пераблытаў. У наводцы опус Дэй, прабачце. Так, персанальных пралатур толькі. Злыя языкі кажуць, што было спецыяльна пад опус Дэй напісана. У старым кодексе гэтага не было. І іншай персанальнай пралатуры таксама не існуе у свеце. Яна толькі адна існуе. Это опус Дэй. Вось. Так, яны маюць структуру вельмі, трошкі падобную да дыяцэзі, толькі персанальнай дыяцэзі. Да? То есть яны маюць магчымасць інкаардынацыі. У свой, то есть, могуць быць святары, якія належаць менавіта гэтай пралатуры, маюць магчымасць існавання сваіх семінарый, чым яны карыстаюцца. Узначальвае іх таксама, называецца пралат, але ён з'яўляецца біскупам, мае біскупскае пасвячэнне часцей за ўсё, хаця па праву не абавязкова павінен мець, бо заскоплены пралатам, але ўсё ж такі узначальвае звычайна біскуп. Вось, то есть яны маюць усе такія, скажем, рысы дыяцэзіі. Але яны не з'яўляюцца. Але дыяцэзі не з'яўляюцца. Ясна. Тут нам Дзміцер удакладніў, мне гукарэжысёр сказаў, што ён казаў, што маюцца на ўвазе аблаты свецкія, напрыклад, бенедыкцынскія аблаты. Аблаты? Я правильно прочитал? Скажите, калі ласка. Да, все так. Нічого, що кажучи, перепрошую про аблатаў бенедыктынскіх. Вось, напэўна, то есть, калі гэта трэці ордэн, магчыма, і кажу, я духоўны бенедыктынцы, тому у нас Беларусі бенедыктынаў няма. Калі гэта трэці ордэн бенедыктынаў, трошкі сумняваюся, шчыра кажучы, штосьці такое, бо аблаты бенедыктынскія. Может, наступны раз я даведаюся, штосьці. Тады пакінем гэта пытанне да наступнага разу. Дмітрий, прашу прабачэння, вось, але тады... Можна толькі зрабіць здагадку, што гэта чыста тэрміналагічна можа быць адрозніваецца. Магчыма, але лепей я даведаюся, штось такое існуе, каб проста не казаць неправду, бо не выглядаем. З опус Дэй разабраліся. На пытанне Дмітрия адказалі, значыць, наконт бенедыктынцаў праверым. Так, на ўсе адказалі ж пытанне? Дзякую. Так, значыць, скончылі мы пералічылі ўсё, што можа рабіць канферэнцыя вельмі падрабязна з рознымі прыкладамі. Далёка не ўсе, яшчэ многа чаго, я нават усяго не пералічу, але то есть, што галоўнае зразумець, да? То есть, ёсць некаторыя пытанні, якія касцёл пакідае на разгледжанне канферэнцыі біскупаў. Больш таго, цяпер, можа, у чым папа вінавачыў, што ён такой, можа, трошкі больш такой адказнасці кідае на канферэнцыю біскупаў. Это вось пытанне ёсць да нямецкай канферэнцыі біскупаў, што яны прымаюць, не
прымаюць і гэтак далей, але то думаю, ні часа, ні месца, каб на гэтым дыскутаваць. За Германію трэба толькі маліцца, дыскутаваць не будзем. Так, не будзем дыскутаваць, але сам факт, да, то есть вот это вось тое, што то есть той канферэнцыя біскупаў мае нейкія, то есть альбо з моцы права нейкія справы вырашае, альбо другое, што было, бо мы яшчэ не ўсё, так? Там было альбо тое у тых справах, якія нададзены канферэнцыі асабліва мандатам апостальскай сталіцы. То есть тэоретычна апостальская сталіца можа загадаць канферэнцыі біскупаў прыняць нейкую пастанову, прыняць нейкі дэкрэт, напрыклад. І тады канферэнцыя павінна гэта зрабіць. Яна не можа адмовіць. Тады ўжо не можа адмовіць. То есть тады ўжо штосьці круціць, как хочаш, але гэта павінна быць зроблена. Гэта значыць, што любую праблему ў лакальных канферэнцыях апостальская сталіца можа вось такого взяць і вырашыць. Альбо вырашыць, або сказаць, каб канферэнцыя вырашыла. Не, я маю на ўвазе, што гэта вельмі проста для апостальскай сталіцы ўзяць і вырашыць нейкую праблему. Вспоминается советская папа может все что угодно. Это так. Апостольская столица. Церква. Так, Рома лакута кауза финита. Под это склавиум, так? Тут уже ничего не сделаешь. Да? То есть, поэтому, да, конечно, но это ненормальная ситуация, когда апостольская столица вмешивается в некие справы мясцовых костелов. Но или когда уж так ситуация, скажем, накаляется, альбо что-то, конференция себе не радить, альбо индивидуальный бискуп себе не радить у диецезию, тогда уже апостольская столица павінна ўмяшацца ў гэта. Выдатна. Далей. У выпадках, калі не паўсюднае права, не асаблівы мандат апостольскай сталіцы не надзялілі канферэнцыю біскупаў уладай, пра якую мы казалі, то вельмі важна, паўнамоцтвы кожнага асобнага дэцызіяльнага біскупа застаюцца непарушальнымі. І ні канферэнцыя, ні яе старшыня не маюць права дзейнічаць ад імя ўсіх біскупаў, вось, калі ўсе біскупы і кожны з іх паасобку не дадуць на гэта згоду. То есть тое, па сутнасці, што мы казалі. То есть калі не агульнае права, ні спецыяльны мандат, не дае канферэнцыі права штосьці вырашаць, кожны біскуп застаецца найвышэйшым заканадаўцам у сваёй дыецэзіі. То есть ані старшыня біскуп, ані ўсе члены не могуць яму нічого сказаць. Все логично. Все то, что мы казали. Все-таки, то есть, подкреслим, что конференция бискупов не является органом над мясцовыми костелами, то есть не является органом над. Да? Пасля заканчэння кожнага пленарнага паседжання, там можа зноў-такі вяртаючы да пытання Дмітрыя, старшыня павінен пераслаць апостальскаму пасаду справаздачу аб актах канферэнцыі, як для паведамлення аб актах, так для таго, каб дэкрэты, калі яны існуюць, былі зацверджаныя. Вау. Это ж колькі там справаздаш? Много. Вельмі много. Таму ёсць цэлыя органы пры апостольскай сталіцы, які тым займаюцца. Понятно, калі там, ведаеце, то, што у нас было надзвычайнае паседжанне, павіншавалі нунца, вырашылі пілігрымку арганізаваць там добра. Але справа намнога больш выглядае, калі прымаюцца нейкія дэкрэты, да? Калі прымаецца штосьці асабліва важнае для жыцця мясцовага касцёла. Або, напрыклад, прымаецца, зацвярджаюцца канферэнцыі пераклад нейкіх літургічных кнігаў, які павінен быць зацверджаны адпаведнай кангрэгацыяй, часцей за ўсё Божага культу, дысцыпліны сакраментаў. Понятно, что все эти акты павінны быць пераказаны апостольскай сталіцы, каб яна это зацвердзіла. Можна яшчэ раз паўтарыць пра гэта пераклады літургічных тэкстаў? Калі ёсць, напрыклад, на беларускую мову тлумачым святое пісанне, тлумачым імшал, тлумачым іншыя літургічныя кнігі, то кожны пераклад павінен быць зацверджаны кангрэгацыяй. Апостольскай сталіцай. Часцей за кангрэгацыяй Божага культу, дысцыпліны сакраменту. Вось это павінна быць. Так, там можа датычыцца якіх-небудзь там літургічных спеваў, напрыклад? За спевамі іншая справа, трошкі таксама іншая справа. Тут менавіта датыч толькі афіцыйнае тлумачэнне святога пісання і сакраментальных кніг. Сакраментальных кніг. Бо за спевамі там, каб спевы кожнай апостольскай сталіцы зацвярджала, то это было... Але мясцовая канферэнцыя зацвярджае спевы ці не? Ясно. Вот. Далей мы казалі, што пры канферэнцыі біскупаў існуе сталая рада. То есть канферэнцыя не толькі працуе там раз ці два разы ў год, калі біскупы збіраюцца, толькі сталая рада павінна працаваць пастаянна,
і павінны клапаціцца аб тым, каб быў падрыхтаваны парадак для пленарнага паседжання канферэнцыі біскупаў, вось, і аб тым, каб належным чынам выконваліся рашэнні, прынятыя на пленарным паседжанні. Вось таксама павінна займацца іншымі пытаннямі, якую даеце яму статуты. Ну, па сутнасці, натуральна, што нехта павінен рыхтаваць паседжанне, то, што мы кажам, павестка дня называецца, вось. І такім чынам, то есть канферэнцыя паказана ў праве як орган жывы. Да, то есть орган, які сапраўды штосьці робіць. Трэба падтрымліваць адносіны паміж... Пачакайце, нам зноў патэлефанавалі, у нас сёння нейкі аншлаг. Бачыце, ўсё-такі добра вы сказалі, што ўсё-такі выходны дзень святкуем. Злучаемся. Хвала Христу. Хвала навеки, Станислав. Знову, пан Питание до ксенза Дмитрия, а чи плануется выдать спевника, вот спеву, где спевы будут для усіх парафій, бо бывает так, приходишь, в один костел так спеваешь. Добре. А ще вот по литургичному будет такое, что, ну, пан Станислав, дзякуем вялікае. Сапраўды, это праца ўжо ідзе, напэўна, можа, ваш пробашч ксёндз Ян больш пра гэта ведае. Вось, сапраўды, праца ідзе, ўжо много гадоў ідзе. Я дакладна кажу, не займаюся тым перакладамі, поэтому не скажу, на якім этапе гэта ёсць, но але работа ўжо ідзе. Поэтому спадзяёмся, што некалі спеўнік будзе выдадзены. Дзякуй, пан Станислав. Дзякуй, з Богом. Пан Станислав. Але той спеўнік, про які кажа пан Станислав, ён на дэцызіяльным узроўні прымаецца ці на канферэнцыйным? На канферэнцыйным будзе. І там все біскуп паставіць свой імпрыматур? Не, імпрыматур адзін біскуп заўсёды ставіць. Адзін біскуп ставіць імпрыматур, вось, няма сэнсу, каб усім біскуп. Канферэнцыя павінна адобрыць. Спевы, насамрэч, невялікая праблема, бо калі спевы пабожныя, народныя, то няма бяды. Тут іншае пытанне, калі будзе з'яўляцца нейкія раптам дзіўнаватыя спевы, можа быць, з нейкімі дзіўнымі тэкстамі, чаго ў нас, дзякуй Богу, пакуль што не было, але крый Божа, то тады ўжо канферэнцыя мае поўнае паўнамоцтва, так сказаць. Усякае. Тут яшчэ пытанне падзеліць спеву літургічнае і нелітургічнае. Часамі спеў можа быць пабожнае, добра пабожнае, но але не будуць падчас літургіі нельга іх выкарыстоўваць. А бывае па-ўсякаму. Таксама на іншых, які называюць дзіцячае, моладзевае і так далей, чаго там толькі не пачуць. На пілігрымах, так. Пілігрымкавыя. Не, ну, пілігрымка – это не літургія. Пілігрымцы – это... Падчас пілігрымкі, калі літургіі слушаць, яны таксама такія вельмі моладзевыя. Усякае бывае. Але сама пілігрымка – это не літургія. То есть, па сутнасці, сама пілігрымка там можна там і спявалі. Але абы святой двоіцы не маліліся. Ну, святой двоіцы не маліліся. Ось, штосьці там Маці Божая у лесе па кочках скачуць, я гадаю, штосьці такога. Ну, рознае было. Застрэліся две Мацеры Божыя, там Буцлаўская. Так, штосьці такое. Каб так рознае, вы паверце, што бываюць розныя справы у жыцці. Ну, але это ўсё павінна адпаведна кантролі быць. Так, да. Далей што ў нас? Далей, што трэба падтрымліваць адносіны паміж канферэнцыяй біскупаў, асабліва суседнімі, да большага добра і захавання. Суседнімі геаграфічна? Геаграфічна. Значыць, мы павінны сябраваць з канферэнцыяй біскупаў суседніх краін? Ну, сябраваць. Падтрымліваць адносіны. Не напісана сябраваць. Падтрымліваць адносіны. Я думаю, што падтрымліваем. Ну, падтрымліваем, конечно. А вось калі мяжы няма, ну, ці яна водная, напрыклад, я так разумею, у Аўстраліі там канферэнцыя ў іх асобная, уласная, тады яны павінны падтрымліваць там, я не ведаю, з Новай Зеландыі там. Ну, ведаеце, заўсёды такое падтрымліваць адносін такі, нібы такие прадпісанні павінны падтрымліваць, но іх не падтрымліваць, то што? Ну так, это такое эфемернае, заклікаецца, так разумею, да добрасуседства. То ж няма такого, што ты сядзіш і падтрымліваеш адносіны. Што бы ты зрабіць, каб падтрымаць адносіны? Напэўна, не. Ну, это натуральнае, чалавечае, такое добрасуседскае, ну, пастанова, ну, каб мы жывём разам у суседніка. Напэўна, ёсць некаторыя справы, якія блізкія адной. А ў Новай Зеландыі, ў Аўстраліі, там ввогуле, ці там асобныя канферэнцыі, нешта я моцна сумняваюся. Австралия хуже за все так. Особные? Ну, там много біскупаў розных. Конечно. Вельмі вялікая каталіцкая краіна Австралія. Не, у іх просто гістарычна там быў перыяд, калі гэта, скажем так, унія, в прынцыпе, развалілася толькі ў 20-х, калі я не памыляюся. Ну, не так важно, окей. Ну, не скажу зараз, але, ну,
переменилось многое там. Так само 100% не скажу, что у нас... Ну, але мне здаецца, што там... Ясно. Да? І ўсялякі раз, калі дзейнасць або планы канферэнцыі набываюць міжнародны характар, неабходна выслухаць меркаванне апостальскай сталіцы. А якія могуць быць міжнародныя дзеянні ў канферэнцыі? Ну, напрыклад, арганізацыі нейкіх, можа быць, нават сумесных санктуарыяў, сумесных там, напрыклад, можа, навучальныя установы, якія есці могуць быць арганізаваны, альбо нават, напрыклад, тлумачэнні кніг маюць адны мовы. Суседнія краіны маюць аднолькавыя мовы, ну і там тлумачэнне кніг літургічных. Тады, напэўна, варта слухаць адну другую канферэнцыю. Значыць, канферэнцыя Бенелюкса, яна павінна кожнае сваё дзеянне фактычна глобальнае узгадняць з апостальскай сталіцай. Ну, не, там адна канферэнцыя. А, тут калі некалькі канферэнцый... Тут гаворка ідзе не пра некалькі краін, пра некалькі канферэнцый. У старым Бенелюкс, альбо скандынаўскі, это адна канферэнцыя. Это трошкі іншая справа. А ці трэба для... Ну, вось мы хочам арганізаваць пілігрымку, туды там да Маці Божай і санктуарыя Чэнстахоўскага. Канферэнцыя Беларусі, у канферэнцыю Польшчы павінна прасіць дазвол на гэта? Залежна, якім узроўні арганізуеце пілігрымку. Калі парафія святой Кунігунды збіраецца паехаць прыватна у... Есть такая святая? Конечно. 3 сакавіка ўспамін. Збіраецца паехаць, ксёндз пробашч аб'явіў, што яго там па знаёмству нехта там даў аўтобус, ксёндз пробашч вырашыў сабраць мясцовых парафіянак, каму за 80 адвезці іх у Чэнстахову. Понятно, што ніхто там не будзе прасіць, збіраешся, едзеш. Іншая справа, калі ты арганізоўваецца, напрыклад, на нейкім узроўні такім, скажем, афіцыйным, да, як наша канферэнцыя біскупаў, не ведаю з нагоды чаго, напрыклад, арганізоўвае пілігрымку Маці Божай Буслаўскай да Маці Божай Чэнстахоўскай, напрыклад, вось. Тады, ну, якім чынам? Напэўна, сказаць, што такая пілігрымка будзе, можа якаясь там дапамога дзесьці нам размясціць, можа нейкая праграма ў Чэнстахове. Але права да гэтага не забавязана. Не, такое чыста чалавечае, каб на гэтым усім трошкі... Ясна. Так, гэта каб усё было. А ўжо калі там служыць імшу, то там уже дзейнічае, значыць, справа наконт улады ардынарыю. Ну, конечно, там уже улады ардынарыю, у санктуарыі, напэўна, трэба заўсёды дамовіцца на імшу, бо так, не то, што прыехаў з групай, зараз буду слушаць, добра, калі за крыстыяне дзверы адкрыюцца, Ну так, як вы казалі, галоўны чалавек у касцёле. Конечно, ну а хто? Як не дамовіўся, што па дзверы стаяць, ніхто не адкрыць. Вось. І гэта тоже датычыць канферэнцыя біскупа, я думаю, на сёння так. Ці ж кончылі мы канферэнцыю? Так. А што будзе наступным? А наступны паглядзім яшчэ. Так само далей, таму што ёсць там унутраная арганізацыя, ўжо будзе там пра куры пачнем гаворку, там пра такія... Унутраная арганізацыя ўжо дыцызіяльнага жыцця. На дыцызіяльным узроўні. Это важна. Пра дэканаты, пра ўсё. Так, ўжо пачнем гэту дзялку. Выдатна. А дэканатаў, дарэчы, колькасць жа можа быць любая? Конечно. Это просто назва такая гістарычная. Каля 10 у нас бывает от 3. Самый маленький дэканат у нас 3 парафіі. Самый больше, может, 14-15. Ну, ясно. Ясненько. Ну, тады скончым. Поэтому дзякую сёння ўсім, дзякую ўсім, хто званіў, пісаў. Такая актыўнасць была. Пану Станіславу асабліва дзякую, так само Дмітру, якія задавалі нам пытанні. І ўсім добрага сённяшняга вечара. І да спаткання, спадзяюся, праз тыдзень. З Богом. З Богом. Вы слухали перадачу «Кодекс кананічнага права» з ксяндзом Дмітрыем Пухальскім.